Блять. Прывітанне YouTube, гэта Дзіма і я художнік. Вы, магчыма, мяне бачылі ў тыктоку, але вось настаў час і для Ютуба. Я як художнік, які реально художнік, мне здаецца, самае першае відэо на Ютубе ад художніка павінна быць агляд яго скетчбука. Таму што скетчбук гэта самае крутое, самае класнае, што можа быць у художніка. Таму давайте будем глядзець на мой скетчбук. Такі чырвоны скетчбук, у якім шмат усяго было, шмат што адбывалось. Вось ён такі чырвоны, прыгожы мой скетчбук. У мяне там шмат усяго, не толькі малюнкі, а яшчэ прикольныя штукі накшталт вось такіх паштовак з японскімі гравюрамі. Дарэчы, гэта скетчбук А4 фармата, і я планаваў яго пусціць на нейкія такія акадэмічныя штукі. У меня ёсць галава, і вот я планаваў маляваць голову. Вось яшчэ адна галава, і напэўна, у меня нешта было не тое. Яшчэ такое бывае. А гэта малюнкі з натуры. Мне пазіравалі, праўда, YouTube не бань, гэта ўсё просто приколы, не ведаю. Па-шчыраму, я натхняўся у той момант шылі. Вось. Нават купіў кніжачку. І далей ідзе скетч. І зноў нейкія праблемы. Дзяўчынка, якая была ў KFC, і нейкая цёця. Тут таксама быў настрой, і гэта маркерамі не маё было. Тут я тлумачыў, як маляваць, але я не вельмі добры настаўнік. Таму сарямба. Вось як маляваць чэрап і проста як маляваць аб'ёмную фігуру. А далей гэта алейная пастэль, якую мне падаравала моя любимая Ксюша. Дзякуй за гэта. Это самы апупительны падарунок на дзень нараджэння. Алейная пастэль ад Vista Artista. І шызуха, нешта незразумелае туш'ю. Я тады быў трошечки п'яны, таму неяк вось так атрымалось. А далей ідуць скетчы, накіды, нейкія думкі на маю серыю пра жанчын. Гэта ўжо другая жанчына. Вось. Трэцяя і скетч па замове. Вось што атрымалось. Далей працягваецца накіды, нейкія задумкі, ідэі на тэму жанчын. Гэта тыпу бохашык. Мне прыкалываюць, як адпечатаўся вось гэтая алейная пастэль. Эрен Брокович. І шостая жанчына, гэта Ксюша. У яе ў той дзень быў дзень нараджэння. Вось так. У яе ёсць таксама тэлеграм-канал і тикток. Там далей яшчэ адна шызуха, і наступныя скетчы пра жанчын. Некаторыя зусім не пайшлі нікуды, некаторыя я выкарыстаў. Вось тут я нешта падумаў, я магу маляваць, паглядзіце, як я ўмею. А далей у меня быў момант, калі нічога не атрымлівалось, што бы я не маляваў, всё мне не падабалось. Такое бывае. Вось яшчэ прыклад таго, што нічога не атрымалось. Гэта таксама вельмі дзіўныя развароты. Далей ідзе нешта ўжо больш-менш нармальнае. Гэта малюнкі з натуры, людзей, бабушак, дзедушак. Я намагаўся маляваць лініяй. Для мяне гэта вельмі цяжка. Таксама ўсё гэта з натуры.
І ў гэты дзень я прыехаў да Ксюшы. Мы потым пасядзелі у вельмі жахлівым рэстаране, кафешкі, я не ведаю. Таксама з натуры, лініяй і нешта аб'ёмнае, нейкіх мужикоў. Ручка і яшчэ адна замова. Калі я шукаю, то вставлю. Таксама не вельмі падабаюцца гэтыя малюнкі, але ну што зробіш? Павінна быць нешта яшчэ вось такое. Ну і далей скетч таксама да жанчыны. Я не ведаю, мне скетч больш падабаецца, чым тое, што атрымалася. Малюнкі ручкай надзвычайнай, просто таксама. І вось тут з натуры людзі і дзяўчонка. Яшчэ адна галава з натуры, антиной і такая малышачка атрымалась. Дрэвы. Мне вельмі падабаецца маляваць яшчэ не проста звычайнымі алоўкамі, а каляровымі і менавіта вось чорны. Мне вельмі падабаецца. Ты не зможаш сцерэць, а навошта сціраць? Это без сэнсу. Ну і таксама працягваюцца нейкія ідэі, думкі, што ж намаляваць, якую жанчыну і як. У мяне тады зноў нічога не атрымлівалось, і две падобныя фігуры, гэта з Клоі, але нічога не пайшло. Ось гэта Маша. Далей будзе, як яна мяне намалявала. Прыклады Клоі, старых вобразах паказваў, я не памятаю, напэўна, нулевых. Галава і скетч, які атрымаўся калажом у серыі жанчын. Давайте не будем каментировать гэты пиздец. Тут пиздец. Пиздец працягваецца. І тут таксама пиздец працягваецца. Ну, я не буду нічога казаць. Гэта пиздец. Рухаемся далей. І зноў пиздец. Вельмі дзіўныя малюнкі. Я тады глядзеў шоу Рогава і вырашыў намаляваць Рогава. Але ён зусім не падобны на Рогава. Далей просто чудовы апупенны вобраз Маквіна з бабочкамі. Я просто упал. І рататуй. Алейнай пастэлью. І трошки ебанутай алейнай пастэлью. Ну, у гэтым скетчбуке шмат ебанутага. Вельмі дэкадансная старонка з адорваным адным лістом і сінім тонкім мужиком. Ну вот гэта, дарэчы, мой максімум пакуль што чагосьці адэкватнага пастэлью. Пиздец працягваецца. Гэта скетч майго малюнка на 8 сакавіка. Тут яшчэ адзін варыянт. Ну і я не бросаў намаганне нешта намаляваць пастэлью. Там вось так. Яшчэ некалькі нарядаў Маквіна і вось такі партрэт. Нешта такое прикольнае. Нападобие Серафіма, не ведаю. Стилізованы Лагерфельд. А чаму і не? І яшчэ адны наряды з паказа Маквіна. Я не памятаю, які гэта год, але просто апупительныя. Головы. Яшчэ адзін вобраз Маквіна і малінаўка. Хто ведае, той ведае. Той дзень я сустрэўся з Машай. Вось я ее і маляваў з натуры. Было круто. Яна таксама крутая художніца, просто пізда, якая ахуенная. Яна вельмі круто малюе. І вось як яна мяне намалявала.
я ёй даў пакарыстацца маімі маркерамі і пастэлью. А гэта яна мяне намалявала, як яе вучылі, і потым я паказала, як мяне навучылі. Толькі у яе была 9 па малюнку, а ў мяне 7. Ну, далей проста незразумелыя скетчы твараў, стылізованыя, вельмі дзіўныя. Ну і трошки ебаторіі. І вот яшчэ адзін малюнок Машы мяне, і гэта ўжо Ксюша мяне намалявала. Вот яшчэ Ксюша мяне намалявала, як я ел гіганцкую лапшу ў кітайскім рэстаране. І я намаляваў, як яна ела гэтую же гіганцкую лапшу. І гэты скетч я выкарыстаў для малюнка. Вось як усё выйшла. Котики. Ну і голова. Я яшчэ прыкупіў сабе кніжачку Тулуз-Латрека. І гэта копія адна. І я планаваў зрабіць калаж з Ла Ла Лэндом. Адзін з маіх любімых фільмаў. Зноў такі спадзяюсь, што за гэта не банят на ютубе, я не ведаю. Мне здаецца, што нет. Мне падабаецца гэтая старонка, але да, не будзем звяртаць увагі на адзін не мой малюнак, але так, гэта копія работы Любішкіна, і гэта абсалютна нармальна. Як я капірую Латрека, так я капірую Любішкіна. Ну а далей твары людзей з натуры, і вось я намагаюсь неяк ліній. Мне прасцей браць усё і плямай набіраць тон, але лінія гэта проста кайф. Ну вось бачыце, без ебаторіі, без такога, ну, нікуды. А далей гэта накіды, нейкія думкі пра тое, што, трэба нешта зрабіць на халсце. Вялікае. І з сілуэтам. Вось таксама планы. Гэты скетч партрэта твара, які потым перарабіў діджитал. Ён стаў больш-менш адэкватным. А гэта проста скетч дзівчонкі. Гэта я маляваў Ксюшу, а гэта яна малявала мяне. Мы састрэліся і вось так крута правялі час. Так называемый Свинтус, альтер-эго Ксюши. Вось. І па праўдзе казаць, у мяне ўсе скетчбукі, яны пад канец пачынаюць выглядаць вельмі неяк дзіўна і настолькі адвратна. То бок, мне вельмі цяжка, калі мала лістоў ззадзе, і нават проста не хочацца маляваць. Таму астатнія старонкі проста без каментароў абыдземся і зразумеем, што пад канец усё стала вельмі дзіўна. Усім дзякую за тое, што паглядзелі агляд на скетчбук. У меня ёсць тэлеграм-канал і тик-ток. Вы таксама можете падпісацца і на гэтыя соцсеткі. Усім дзякуй. Bye-bye.